Каму страты, а дзяржаве доход. 40 тысяч долларов США чарговой контрабанды пополнить дзяржаўную копилку. Брэсцкія мытнікі спынілі незаконны увоз валюты. Падрабязней у наступным матэрыяле. Не задекларовал валюту и поплатился. На международном автодорожном пункте пропуску Тамашовка-Пулемец жыхар Волынской области уезжал в Беларусь на автомобиле. Калі супрацоўнікі мытніц спыталі яго аб наявнасці рэчаў, забароненых для перамяшчэння, ці патрабуючых пісьмовай дэкларацыі, 36-гадовы украінец даў адмоўны адказ. Было вырашана правесці паглыблены дагляд, у ходзе якога супрацоўнікі мытні пагранічнага камітэта знайшлі ў асабістых рэчах турыста 50 тысяч долларов США. 10 тысяч ему вернули, як незабароненыя для перамяшчэння без дэкларавання. А вось на 40 тысяч складзены адміністрацыйны протокол. Цяпер лёс гэтай немалой сумы ў амерыканскай валюце будзе вырашаць суд. Калі не знойдзецца аргументаў на карысць украінскага турыста аб такім учынку, грошы будуць абарочаны ў доход дзяржавы. Администрация Брестской таможни обращает внимание граждан на соблюдение законодательства. Каких-либо ограничений на ввоз-вывоз наличной валюты нет. Необходимо соблюдать небольшие таможенные формальности. Если гражданин имеет при себе наличной валюты в размере свыше 10 тысяч долларов США в эквиваленте, требуется письменно заявить об этом в пассажирской таможенной декларации. Если же валюты до 10 тысяч долларов США в эквиваленте, требуется всего лишь устное заявление сотруднику таможни о наличии валютных средств. С пачатку года ў зоне адказнасці брэсцкай мытні гэта ўжо 21-е затрыманне незадэклараванай валюты. Яшчэ адзін нядаўны прыклад такой асэнсаванай бестурботнасці пасажыраў быў 10 кастрычніка на чыгуначным вакзале Брэст-цэнтральны ў цягніку Москва-Прага, калі двое грамадзян России забылі ўпісаць у дэкларацыю каля 30 тысяч еўра, за што і паплаціліся. Юрий Печур, Василий Полховский, областные новины, Брест.